Давайте приглашаем всех деток сюда близко. Хорошо? Идем все, выходим от лавочек, от мам. О, Полинка показала пример. Давайте всех-всех-всех приглашаем близко сюда Пана Езуса. Ходите, ходите, выходим. Уже скоро и так начало учебного года. Нет, не пойдем в школу. Хорошо, будем сачковать целый год. Давайте станем на коленочки, привітаемся с Паном Езусом. Niechaj będzie pochwalony. Ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwy ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwy ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Сегодня у нас последний день каникул с Богом. Заканчиваем. Проходим все сюда. Мша святая, которой мы с вами подякуем за целую недельку, за то, что мы были с вами очень хорошие, иногда плохие. Да. Поэтому давайте подякуем за всю молодежь, которая нам помогала в этом лагере. Поэтому проходим сюда, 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 сюда проходим, все на серединку. И на начало с вами будем петь «Колесёня, ты счастливый, крикни Иисус». Помним ее? Давайте вспомним только один раз, чтобы повторить, хорошо? Услышно вас. Счастливый, крикни Марья. Коли сегодня ты счастливый, крикни Марья. Коли сегодня ты счастливый, супокой тебе правдивый. Коли сегодня ты счастливый, крикни Марья. Коли сегодня ты счастливый, крикни Юзеф. Коли сегодня ты счастливый, крикни Юзеф. Коли сегодня ты счастливый, супокой тебе правдивый. Коли сегодня ты счастливый, крикни Юзеф. И, наконец, давайте вспомним и поем «Коли на море великий ветер». Давайте. Переверни, Сашка, наконец. Вспомним ее и пропоем один раз, чтобы... Великий ветер, ты со мной жар не плывет. Коли на море великий ветер, ты со мной жар не плывет. И моцно за руку, еще один день не стается. Коли на море великий ветер, Калі на моры вялікі вецер, Хрыстос са мной у чаўне плыве. Еще раз. Калі на моры вялікі вецер, Хрыстос са мной у чаўне плыве. Трымае моцна за руку, І човен не хістаецца. Калі на моры вялікі вецер, Хрыстос са мной у чаўне плыве. Молодчинки, поэтому сейчас думаем с вами, в какой интенции каждый из нас будет молиться, о чем сегодня хотим Пана Иисуса попросить. Всегда мы говорили, что мы большие попрошайки. Просим не только у мамки и папки, но также у Пана Иисуса. Поэтому давайте каждый из нас подумает, о чем хотим Пана Иисуса просить, и подякуем за эту целую недельку лагеря. Хорошо? Еще каждый из вас в тишине пускай подумает, в какой интенции хочет молиться, и будем с вами начинать петь на начало Святой Мши. Счастливый, крикни Иисус. Все громко. Сегодня ты счастливый, крикни Иисус. Калі сёння ты счастливый, супакой табе праўдзівы. Калі сёння ты счастливый, крикни Иисус. Калі сёння ты счастливый, крикни Марья. Калі сёння ты счастливый, крикни Марья. Сёння ты счастливый, супакой табе праўдзівы. Калі сёння ты счастливый, крикни Марья. Калі сёння ты счастливый, крикни Юзеф. Калі сёння ты счастливый, крикни Юзеф. Калі сёння ты счастливый, супакой табе праўдзівы. Калі сёння ты счастливый, крикни Юзеф. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Схілі, Пане, вуха сваё і выслухай мяне. Збаў, о Божа мой, слугу Твайго, які на Цябе спадзяецца. Змілуйся нада мною, Пане, бо ўвесь дзень Цябе я клічу. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у гэтай святой Эўхарыстыі нядзельнай. Сёння перажываем 21-ю звычайную нядзелю. І ўсіх вас, паважаныя браты і сёстры ў Хрысце, вітаю, вітаю таксама нашых дарагіх дзетак. І сёння мы збіраемся на святую Эўхарыстыю, каб падзякаваць Пану Богу за канікулы з Богам, якія на працягу гэтага тыдня праходзілі у нашай парафіі, за ўсе дары і ласкі, якія падчас гэтых канікул з Богам нашыя дзеткі атрымалі. На пачатку святой Імшы прадставім Пану Богу ўсе нашы інтэнцыі, просьбы, з якімі мы прыходзім да Бога. Я падчас гэтай імшы буду маліцца за Гіцэвіч Віктара, якога мы ўспамінаем у другую гадавіну пасля смерці, за муліца Эдварда, Вацлава, Браніславу і ўсіх памерлых з гэтых сем'яў, просячы аб жыцці вечным для іх. Цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцеся за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Змілуйся над намі, Амінь. Змілуйся над намі, Амінь. Змілуйся над намі, Амінь. Над намі, Пане, змілуйся. Змілуйся. Божа наш Ойча, Ты яднаеш душы верных у адзіным імкненні да неба. Дай народу Твайму любіць Твае наказы і жадаць спаўнення Тваіх абяцанняў. Каб сярод зменлівасці гэтага свету мы ўзносілі нашы сэрцы туды, дзе знойдзем сапраўдную радасць праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Так кажа Пан: Я ведаю ўчынкі іхнія і задумы іхнія. Я прыйду сабраць усе народы і мовы, і яны прыйдуць убачыць славу маю. І ўстанаўлю сярод іх знак, і пашлю ацалелых з іх да народаў у Тарс, Пул і Луд, у Мэсэх, Тубаль і Яван, на далёкія астравы, якія не чулі пра мяне і не бачылі славы маёй. Яны абвесцяць славу маю між народамі, і прывядуць усіх братоў вашых з усіх народаў і прынашэнне Пану на конях, на калясніцах і насілках, на мулах і вярблюдах у Ерузалем. На маю святую гору, кажа Пан, як прыносяць сыны Ізраэля, на прынашэнне ў чыстым начынні ў дом Пана, і прызначу некаторых з іх святарамі і левітамі, кажа Пан. Гэта слова Божае. Ідзіце і абвяшчайце Евангелле. Ідзіце і абвяшчайце Евангелле. Хваліце Пана ўсе народы, праслаўляйце Яго ўсе плямёны. Бо вялікая над намі Яго міласэрнасць, і вернасць Ягоная трывае навекі. Ідзіце і абвяшчайце Евангелле. Чытанне паслання да Габрэяў. Браты, вы забыліся пра заахвочванне, якое кажа вам, як сынам. Сыне мой, не пагарджай пакараннем Пана і не падай духам, калі ён карае цябе, бо каго Пан любіць, такое карае, і б'е кожнага, каго прымае як сына. Будзьце цярплівы да пакаранняў, Бог ставіцца да вас, як да сыноў. Ці ж ёсць такі сын, якога б не караў бацька? Цяпер усялякае пакаранне здаецца не радасцю, а смуткам, але пазней яно прынясе мірны плён справядлівасці тым, каго выхоўвала. Таму выпрацуйце вашы апаўшыя рукі і аслаблыя калені, рабіце простыя сцежкі нагамі вашымі, каб гульгавы не збочыў, але каб выздаравеў. Гэта слова Божае. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Я дарога і праўда і жыццё, кажа Пан. Ніхто не прыходзіць да Айца інакш, як толькі праз мяне. Алелуя, алелуя, алелуя. Детки, слушаем внимательно, будем потом общаться. Пан с вами. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. У той час, накіроўваючыся ў Ерузалем, Езус праходзіў праз гарады і вёскі і навучаў. І нехта сказаў яму: Пане, няўжо мала тых, хто будзе збаўленых? Ён жа сказаў ім: Імкніцеся прайсці праз вузкую браму, бо кажу вам, многія будуць спрабаваць увайсці, але не змогуць. Калі гаспадар дому ўстане і зачыніць дзверы, тады вы, стоячы па-за домам, пачнеце стукаць у дзверы і казаць: «Пане, адчыні нам», але ён скажа ў адказ: «Не ведаю вас, адкуль вы?» І пачнеце казаць: «Мы елі і пілі перад табою, і на вуліцах нашых навучаў ты». Але ён скажа вам: «Не ведаю вас, адкуль вы, адыдзіце ад мяне ўсе, хто чыніць несправядлівасць». Там будзе плач і скрыгатанне зубоў, калі ўбачыце Абрагама, Ісаака і Якуба і ўсіх прарокаў у валадарстве Божым, а сябе выкінутых вон. І прыйдуць з усходу і захаду, з поўначы і з поўдня, і сядуць за стол у валадарстве Божым. І вось будуць апошнія, якія стануць першымі, і будуць першыя, якія стануць апошнімі. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Как дела ваши? Нормально, все хорошо? Расскажите, как пережили каникулы, каникулы с Богом. Все понравилось? Точно? Что вы для себя с каникул вынесли хорошего? Ну-ка. Когда мы ходили на каток. На каток, да, каток запомнился. Что еще запомнили? Ну-ка, Никитос. На батуте. На батуте прыгал. Улитка. Улитка. Кенгуру в первый день лагеря. Кенгуру в первый день. И все, ничего больше не было. Танцевали, прыгали, катались, да? В Минск я 2 раза ездил. В Минск на каникулах с Богом. О! Кино. Кино, мультик смотрели. Ездила к своей сестре на деревню. Ну, это уже вы рассказываете про просто каникулы. Вожатые. Вожатые, нам понравились аниматоры. На курган. На курган, в улитку поиграть. И все, и больше ничего не было на каникулах с Богом, да? На озеро ходили. Детки, ну-ка, что у нас еще было интересного? Расскажите. Катехеза. Катехеза. Вот, уже что-то лучше. Катехезы были, которые нам вела сестра Хелена. Да, что еще было? Имша. Святая Имша каждый день была утром. Танцы. Танцы. Вкусные булочки. Вкусные булочки. Кушали вкусно. Адорация. Детки много молились, правда? Молились мы на каникулах с Богом. Адорация была. Мы с вами побыли с Паном Иисусом наедине, можно сказать. Поблагодарили Его, просили прощения, прославляли. Хорошо. Надеюсь, вы запомните не катки, а именно что много было у нас молитвы. Вот. Я говорил, что слушайте внимательно Евангелие. Слушали? Кто слушал? Что там услышала? Ходи сюда. Я конец не дослушала. А вначале что услышала? Забыла уже. Детки, ну-ка, кто помнит? Бог ехал в город. Ушел. в город, да, по дороге учил и сказал такие очень важные слова. Очень важные. Кто помнит хоть что-нибудь? Ничего не помню. Старайтесь пройти через узкие врата, да, идти такой дорогой неудобной, но очень нужной для каждого из нас. Вот, Господь Бог нас призывает идти такой узкой дорогой через узкие врата. У меня в портфеле есть два предмета. Дам подсказку. Один связан с костелом, один не связан. Давайте попробуем подумать, что у меня тут может быть. И потом с помощью этих предметов мы попробуем выяснить, что сегодня нам хочет сказать Иисус. Ну-ка. Крест. Ружанец. Библия. Свеча. Свеча. Свеча уже было. Ну что вы в костеле еще видели, кроме этого? Цветы. Цветы, но цветы не совсем с костелом связаны. Какие есть мысли? Ну-ка, ходи сюда. Тело и кровь Христа. Тело и кровь Христа. Ну, в портфель не ложил тело и кровь Христа. Молитвы. Молитвы. Кирпич. Кирпич, да? Но нет. Ружанец. Уже был. Хорошо, возможно, это связано с одеждой ксенза. Кто знает, какие бывают? Ну-ка. Плащ. Плащ. Сутана. Ну, нет. Альба. Вот. Как много мы знаем, но нет. Кофта. Кофта ксенза тоже нет. В костеле мы это видим очень часто. Еще подсказки нужны. Обычно вот с этим ксензы вон туда ходят. Ну-ка. С таким шарфом. Где этот шарф? Ну-ка. Фиолетовый такой. Фиолетовый шарф. Что? Стула. Стула. Фиолетовая стула. Ну, проверим. Возможно, угадали. О, точно угадали. Фиолетовая. Хорошо. Кто-нибудь поддержит. Добро. И сейчас второй предмет. Тоже попробуем угадать. Он не связан с костелом. Не камень. Не булочка. Ладно, давайте так. Этот предмет можно купить не в обычном магазине, а в аптеке. Что это может быть? Лекарства. Таблетки. Аскорбинки. Аскорбинки. Перекись водорода. Перекись водорода. Аптечка. Таблетки. Градусник. Витаминки. Бинт. Я тоже хотела бинт сказать. Аскорбинка. Ну-ка, ну уже не повторяйтесь, нет. Пластырь. Пластырь тоже нет. Детское питание. Что в больнице любят детям делать, а дети это сильно не любят? Ну-ка. Уколы. Уколы, да? Сейчас проверим. О, точно, смотрите, есть такой шприц, да, 20-очка. Не сильно большой, но дети, наверное, боятся, да? Кто любит уколы? Никто не любит? Любит. Никто не любит. Хорошо, как мы сейчас попытаемся выяснить, о чем нам говорит с помощью двух этих предметов Иисус, да, что нам сегодня хочет донести. Расскажу вам такую коротенькую историю про одного человека. Как всегда у нас истории связаны с богатствами, да. Жил один богатый человек, У которого был свой дворецкий. Кто знает, кто такой дворецкий? Это человек, который помогает королю. Ну, королю. Это уборщик? Ну, в общем, такой человек, который много-много помогает по дому. Живет с этим человеком, там, переживает за все. И вот у одного человека был такой дворецкий, который очень близкий ему был. Да, переживал за своего хозяина постоянно. И самое важное, что он как бы волновался за его душу и постоянно ему напоминал: вот сегодня воскресенье, да, сходи в костел, побудь на святой мше. Ну, и этот человек, у которого там достаточно денег и всего, он говорит: ну, ты с ума сошел, зачем мне это надо, да? Я лучше дома посижу, отдохну. На этой неделе много денежек заработал, надо отдохнуть. Потом дальше приходит время, Великий пост, он опять ему напоминает: сходи, Великий пост, начни этот пост переживать с Господом Богом, перестань веселиться, да, тусоваться, а действительно немножко более скромный образ жизни начни вести, хотя бы Великий пост. И он опять так с недовольным лицом сказал, что я же так крещеный, да, до первой коммунии был, бежмованный. Господь Бог, если надо, меня и сам доведет до всего, что надо, там, да, приведет к спасению. Я сделал все, что мог. Вот, и приходит время, несколько лет проходит, и этот человек заболел. Да, у него высокая температура, лежит в кровати, никуда не может встать, голова болит, кружится, и просит дворецкого: позови мне, пожалуйста, врача. И дворецкий ему сказал: так а зачем тебе врач? У тебя же и так медицинская страховка на много лет самая лучшая. Врач к тебе приходил, выписывал таблетки, смысл его звать? Да, если надо будет, он сам придет и поможет. А видишь, пока не приходит, значит, ничего не нужно делать. Вот, детки, что мы поняли из этого небольшого рассказика? Что надо всегда ходить в костел. Ну, супер. Что еще? Надо стараться всегда ходить в костел и не пропускать. Супер. Нужно слушать советы других. Советы других. Не лениться и идти в костел. То, что если ты богатый, это не повод не идти в костел. Хорошо, детки, молодцы. Суть как бы уловили. Сегодня Господь Бог говорит нам, да, что нужно идти вот этой узкой дорогой. А что для нас значит вот эта узкая дорога, узкие врата? Что в жизни не все, что блестит, скажем так, не все то, что там веселое, такое красивое, всегда нам на пользу. Да, то есть Господь хочет, чтобы мы действительно постоянно жили с Ним в таком единстве. Как бы нам не хотелось чего-то другого, да, эта жизнь дает нам много разных развлечений. Вот как мы заметили на каникулах с Богом, вы тоже запомнили самое важное, там коньки, кинотеатры, булочки. Но на самом деле важное немножко другое, да, это наши отношения с Богом. Вот, и поэтому, когда мы хотим что-то в жизни, да, действительно хорошего, нужно всегда выбирать Господа Бога, помнить про Его эти слова. Что? И помнить, что те, кто жил тут в жизни круто, да, как слышим в конце Евангелия, первые будут последними. Те, кто в жизни чего-то добился, да, но не жил с Господом Богом, потом они станут последними. И наоборот, простые люди, которым, по сути, от этой жизни ничего сильно не надо было, кроме Бога, будут первыми, потому что они действительно выбирали самое важное. Поэтому, детки, стараться слушать Бога в нашей жизни, да. Хотя, казалось бы, вот как в Евангелии, сегодня такой момент, что ты нас учил, ты был возле нас, ты нас кормил, но ты говоришь, что ты не знаешь нас. Не обязательно сегодня видеть из окна, что стоит огромная толпа, да, Иисус стоит и учит этих людей. Достаточно того, что Он оставил нам свое учение в Евангелии, оставил для нас святой костел, где ксендзы тоже нас учат, как нужно жить с Богом. Поэтому старайтесь про это не забывать и всегда выбирать самое важное – это Бога. Хорошо? Договорились? Аминь. И теперь вызнаем нашу веру. Веру единого Бога, Отца Всемогутного. Пана Иисуса Христа. Перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога собранного от Бога собранного, народженого і створеного, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Он дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, сышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, стаўся чалавекам, крыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які з'яўляецца канчатковай мэтаю нашай веры, узнясём наши супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён абуджаў у сэрцах людзей веру і любоў, а таксама надзею на сустрэчу з Айцом у небе. Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб пад апекай Найсвяцейшай Панны Марыі яны вялі Божы народ да збаўлення. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе пойдуць у пачатковую школу, каб іх далейшае развіццё было ўсебаковым і гарманічным. Цябе просім. Молімся за тых, хто перажывае смерць аднаго са сваіх родных, каб яны не гублялі надзеі на сустрэчу ў Божым валадарстве. Цябе просім. Молімся за памерлых падчас гэтай святой мшы, асабліва за Гіцэвіч Віктара, якога ўспамінаем у другую гадавіну пасля смерці, Муліца, Эдварда, Вацлава, Браніславу і ўсіх памерлых з гэтых сем'яў, просячы, каб добры Бог адарыў іх вечным жыццём у небе. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы няспынна ўмацоўваліся ў веры і любові Хрыста. Цябе просім. Усемагутны Божа, выслухай малітвы Твайго Касцёла і учыні, каб ён, дзякуючы апецы Маці Божай, вёў усіх Тваіх дзяцей да вечнай Айчыны. Праз Хрыста, Пана нашага. Сёння ў знак падзякі прыносім да Твайго алтара, Пане, свае дары. Хлеб. Праз сімвал хлеба прыносім Табе, Пане, плён зямлі і просім, каб дабро, якое ў нас заклаў, вырасла як гэтае пшанічнае зерне і каб стаў для іншых хлебам. Ваду і віно. Праз сімвал вады і віна прыносім Табе, Пане, нашу падзяку за ваду святога хросту, якая абмыла нас з першароднага граху. Дзякуем за Тваю найсвяцейшую кроў, якая абмывае нас у кожнай Эўхарыстыі. Свечку, бо Ты, Езус, з'яўляешся святлом, Ты асвятляеш нашу цемру і паказваеш, як жыць у праўдзе. Зараз святар запаліць гэтую свечку і паставіць на алтары, каб прыпаміналы нашу сувязь з Панам Езусам. Камень, бо Ты, Езус, з'яўляешся падмуркам нашай веры, падмуркам цвёрдым, як камень. На Табе, які з'яўляешся дарогай, праўдай і жыццём, хочам будаваць нашае жыццё. Езу, Ты даеш нам сябе, каб зрабіць нас шчаслівымі. Гэта самы вялікі дар. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Пане наш Божа, Твой Сын сваёй ахвяраю на крыжы адкупіў нас і учыніў сваім народам. Просім Цябе, спашлі Твайму Касцёлу дар еднасці і супакою праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі, угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, Адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна, Гасанна на вышынях, Гасанна, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана, Гасанна, Гасанна на вышынях, Гасанна, Гасанна на вышынях, Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта, дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Памятуючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Божа наш, каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Змілуйся над намі, Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты. See. Молімся. Міласэрны Божа, праз гэты эўхарыстычны пасілак вярні здароўе нашым душам, перамяні нас дзеяннем Тваёй ласкі і дапамажы нам, каб мы заўсёды былі Табе даспадобы, праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы ў панядзелак Маці Божай Добрай Рады, у аўторак Маці Божай Чэнстахоўскай, у сераду Маці Божай Нястомнай Дапамогі, у чацвер Беззаганнага Зачацця да Свяцейшай Панны Марыі, у пятніцу Маці Божай Ружанцовай, у суботу Маці Божай Міласэрнасці, а ў нядзелю 18 гадзіне Маці Божай Шкаплернай. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла будзем адзначаць 26 жніўня успамін на Свяцейшай Панны Марыі Маці Божай Чэнстахоўскай, 27 жніўня ўспамін святой Монікі, 28 ўспамінаем яе сына святога Аўгустына, біскупа і доктара касцёла, 29 жніўня ўспамін мучаніцтва святога Яна Хрысціцеля. Таксама пэўная аб'ява для дзяцей, заахвочваю уважліва слухаць. У наступную нядзелю, 31 жніўня, у 11:00 адбудзецца святая імша перад пачаткам новага навучальнага і катэхетычнага года з малітвай за дзяцей, моладзь і настаўнікаў. І таксама пасля кожнай святой імшы адбудзецца благаслаўленне дзяцей, а таксама дзённікаў, падручнікаў і партфеляў. Так што ў наступную нядзелю, апошні дзень канікул, усе бодренька прыходзім з партфелямі, радасныя пасвенціць, каб мы маглі новы навучальны год распачаць па-божаму. Таксама ёсць магчымасць на гэтым тыдні, як і ў мінулым, прыступіць да сакраменту святой споведзі. Дзецям, якія пачынаюць вучобу, студэнтам, якія выязджаюць у вузы, настаўнікам, выхавацелям, каб мы маглі з чыстым сэрцам распачаць новы навучальны год. Таксама звяртаю асаблівую увагу для бацькоў, што мы ўжо распачынаем паступова новы, тым ліку і катэхетычны год. Калі ласка, паважаныя бацькі, заахвочваю вас запісаць сваіх дзяцей на катэхетычныя заняткі. Так, дзеці, цішэй, дайце я. Бо бацькі, я ўжо не чую, што чытаю, а бацькі, пэўна, і даўно падаўна. Так што бацькоў заахвочваю запісаць сваіх дзяцей на ўрокі рэлігіі. Прыпамінаем толькі, што падрыхтоўка не абмяжоўваецца 2 гадамі да першай святой камуніі, але павінна трываць усе школьныя гады. Таму маем надзею, што вы, шаноўныя бацькі, знойдзеце адпаведныя словы, каб вашае дзіця зразумела неабходнасць і патрэбу пазнавання Бога і ўзрастання ў веры. Гэта вельмі-вельмі важная справа, як мы сёння бачым, дзеці перажылі разам канікулы з Богам, тое хрысціянскае, каталіцкае асяроддзе, якое само сябе выхоўвае, яны трываюць разам, ствараюць сяброўскія сувязі, ідуць разам дарогамі гэтага жыцця і пры касцёле, напэўна, горай не будзе, калі мы і далей гэта прадоўжым, каб ужо выходзячы з школы, са школы, ідучы ў дарослае жыццё, дзеці мелі ўсё такі сур'ёзны хрысціянскі фундамент у сваім выхаванні. Без супольных лекцый рэлігіі гэта зрабіць вельмі-вельмі цяжка, без супольных спатканняў, спатканняў моладзі, там, пілігрымак і іншых душпастырскіх ініцыятыў, якіх можа моладзь удзельнічае. Поэтому заахвочваю, дарагія бацькі, асаблівым чынам, вельмі сур'ёзна да гэтага падыдзіце. Это не толькі веды, але это ў першую чаргу не веды рэлігійныя, але выхаванне. Выхаванне, каб нашыя дзеці навучыліся пэўным хрысціянскім мадэлям выхаваўчым, каб навучыліся па-хрысціянску вырашаць свае праблемы ці клопаты, таксама дыялогу паміж сабой. Это вельмі неабходна, і лекцыі рэлігіі у гэтым дапамагаюць. І ўжо з панядзелка ад 9 до 11 гадзіны з раніцы, ад 16 до 19 будзе магчымасць запісаць дзяцей на урокі рэлігіі, там розныя магчымасці, варыянты, гадзіны можна сабе будзе выбраць. Заахвочваю і дзецям, і бацькам асабліва учыніць гэта, каб падрыхтоўка дзяцей прадаўжалася і далей. Яна шмат часу не займе у параўнанні з тымі кружкамі ці нейкімі секцыямі, на якія ходзяць. Это вельмі ніклая, невялікая колькасць часу, поэтому заахвочваю да гэтага. Таксама набліжаецца наша адпустовая ўрачыстасць 14 верасня. У днях 12 і 13 верасня ў нашай парафіі будзем перажываць 40-гадзіннае набажэнства, якое падрыхтуе нас да плённага перажывання парафіяльнай урачыстасці. Пастараемся так запланаваць гэтыя дні, каб удзельнічаць у набажэнстве. Дзякую шчыра ўсім дзецям і моладзі, якія прынялі удзел у канікулах з Богам. Дзякую для сястры Галіны, сястры Хелены і старэйшай моладзі за арганізацыю, за правядзенне падрыхтоўкі вось гэтага супольнага добрага часу разам. Ну і таксама сёння трохі смутны момант. Сёння наша парафія развітваецца з сёстрамі, сястрой Галінай, сястрой Хеленай, якія рашэннямі манаскіх уладаў былі скіраваныя на іншае месца служэння. Вялікі дзякуй сёстрам за ахвярную працу з сем'ямі, дзецьмі, моладзю, за праведзеныя катэхезы, за зробленыя дэкарацыі, за спаўненне іншых розных карысных і добрых справаў у нашай парафіяльнай супольнасці. Жадаем ім Божага благаслаўлення і апекі благаслаўлёных сясцёр назарэтанак, мучаніц на новым месцы іхнага манаскага служэння. Няхай добры Бог ім благаславіць, і дзякуем ім за гэта, за тое, што праз гэты час, ось некаторыя і праз некалькі, нават з 8 гадоў былі разам з намі. Вялікі ім за гэта дзякуй. Ну і адначасова сардэчна вітаем у нашай супольнасці сястру Віргінію, сястру Тэрэсу, якія з сённяшняга дня пачынаюць працаваць у нашай парафіяльнай супольнасці, прадаўжаць тую справу, тую місію, якія неслі сёстры папярэдніцы. Столькі было б нашых парафіяльных аб'яваў. Цяпер яшчэ скажам слова ўдзячнасці для нашых сясцёр, і пазней ужо пасля гэтага, пасля таго, як атрымаем Божае благаславенства, последні акорд канікул з Богам, там ужо канцэрт, маем надзею, што надвор'е будзе добрае, там на вуліцы яго правядзем. Сёння ў парафіі час развітання, сёстра Лена і сёстра Галена ад нас ад'язджаюць. Маем надзею, мы на спатканне, помніць у малітве пра вас абяцаем. Жадаем вам шчасця, жадаем здароўя, каб добрых людзей у жыцці сустракалі, каб сэрца заўсёды пілала любові і нашу ніколі не забівалі. Няхай добры Бог апякуецца вамі, дае вам надзею, узмацняе ў веры. Марыя заўсёды плашчом укрывае, ратуе ў смутку і вучыць даверу. Дарагая сястра Галіна, вось і прыйшоў час развітацца, але так не хочацца ў гэта верыць. За гэтыя 7 год вы сталі для нас самым дарагім і блізкім чалавекам. Большая частка нашай моладзі вырасла разам з вамі. Вашыя урокі катэхезы, Сталі для нас сапраўды урокамі дабрыні і павагі і застануцца з намі назаўсёды. Дзякуем вам за вашу цярплівасць і за прысвечаны нам час. Мы вельмі ўдзячныя, што вы паказалі нам, якое важнае месца ў жыцці займае вера ў Бога. Мы не развітваемся з вамі назаўсёды, а толькі гаворым да пабачэння. Ліда Фара заўсёды вас чакае. А также хочам сказаць вялікі дзякуй сястрэ Галіне, якая была з намі гэты год, за вашы урокі катэхезы для дзетак, за падрыхтоўку да першай святой камуніі. Мы заўсёды чакаем вас у Лідафары. W swoim imieniu i w imieniu całej parafii składamy najserdeczniejsze podziękowania siostrom zakonnym, siostry Galinie i siostry Helenie. Dziękujemy za pracę, za modlitwę, za upiększenie Kościoła, za przygotowanie naszych dzieci do spowiedzi pierwszej i Komunii Świętej. Dziękujemy za wszystko. Życzymy wszystkich obfitych łask Bożych, Bożej pomocy, Bożego błogosławieństwa. Niech Matka Boża zawsze okrywa swym macierzyńskim płaszczem. Życzymy dużo, dużo zdrowia, owocnej pracy na długie, długie lata. Дорогие наши сестрички, мы от всего сердца благодарим вас за сестру Галину, за долгие годы работы с нашими детками, сестру Галену за подготовку этого и коммунию наших детей в этом году. Спасибо вам огромное за ваши сердца, за ваше хорошее отношение к детям, за вашу доброту. Дай вам Бог благословения. Пусть Он каждую минуту будет с вами, ведет вас и с Богом в добрый путь. Поважаные сестры, поважаная сестра Хелена, поважаная сестра Галина, мы вельмі удзячны вам за працу, якую вы ажыццяўлялі ў гэтай святыні. Мне яшчэ ніколі так цяжка не было казаць, як сёння. Але няхай мяне ўсе прабачаць, я разумею, што ўсе парафіяне зразумеюць, што я хачу адзначыць асабліва той час, які правяла з намі гэта цудоўная жанчына, наша сестра Галіна. 1/5 сваёй часткі свайго жыцця яна прысвяціла гэтай парафіі узвышання Святого Крыжа. 1/3 частку свайго служэння боскага яна правяла тут, разам з намі. Сколькі дзяцей прайшло праз яе рукі? Я палічыла, калі 200 дзяцей год, то гэта 1500 яна падгатавала дзяцей да першай споведзі. Тых жа самых дзяцей яна падрыхтавала да канфірмацыі. Вельмі многія прысутныя тут былі калісьці былі моладдзю, а сёння яны з дзеткамі стаяць каля гэтага алтара. І ўвесь час гэтая цудоўная сястра была разам з намі. Сестра Галіна, колькі моладзі вы падрыхтавалі цудоўных шлюбаў, упрыгожвалі гэты касцёл, каб яны маглі ўвайсці сюды і запомніць гэта. І ўсё гэта рабілі вы ад чыстага сэрца. Сестра, якая працавала ў трох парафіях адначасова. Гэта можа, напэўна, кожны, але мы ведаем яе працу, яе адносіны да кожнага з нас. Калісьці я назвала яе псіхолагам лідскай парафіі. Ну гэта так, сестра Галіна. Вы кожнага з нас зналі, кожнае дзіця. Дзеці, на жаль, мы не учуем уже больш. А вось, а што это? А хто гэта? Мамкі і папкі, гэта былі вашы словы, якія будуць гучаць у нашых сэрцах. Мы будзем памятаць вас заўсёды у сваіх малітвах. Як ужо казала моладзь і дзеці, мы не кажам вам прабачайце, мы кажам вам да пабачэння. І мы будзем сустракацца з вами на розных святах. Вялікі вам дзякуй. Вы цудоўны з цудоўнейшых сясцёр, якія мы ведалі. Няхай мяне прабачаць усім сёстры. Дзякуй вам вялікі. Трудно говорить, только пару слов. Как сказал ксендз пробощ, ксендз Виталик, у меня карьера пошла. Только один вопрос, вверх или вниз? Да, сейчас немножечко другая работа, поэтому скучно будет. Почему? Потому что сами вы знаете, что я иду работать в курию, там, где ксендз бискуп. Нету столько детей, нету столько мало, вообще нету. Поэтому так посчитала, как еще на этой недельке думала, что 7 лет, а оказывается 8 лет. Это как ребеночек, который идет в школу. Одного года не хватило, чтобы закончить 9 классов. Вы учились, и я училась от вас. Поэтому за все спасибо. И как каждый человечек всегда где-то есть какие-то недостатки, поэтому за все, что было плохое, за какое-то там слово, за какой-то пример, за все извиняюсь. Ну и приглашаю в Гродно. Спасибо еще раз. Ну што ж, дзякую усім за дар супольнай малітвы, для сясцёр нашых, якія працавалі ў нас тут столькі гадоў, для сестры Галіны, якую мы все добра ведаем. Ну, як я ўжо сказаў, вітаем новых сясцёр, якія будуць прадаўжаць гэтую працу, сястру Віргінію, сястру Тэрэсу, напэўна, гэтая праца і з дзецьмі, і з моладдзю, і з сем'ямі нашымі будзе прадаўжацца і далей. Ну, а сёстра Галіна, як сказала, пашла ў курыю, пэўне, біскупа там будзе вучыць катэхезе, але это уже іншая справа, не з нашай парафіі звязана. А мы пасля благаславенства, пасля кароткай падзякі за пражытую святую Эўхарыстыю, збіраемся там на вуліцы, каб закончыць яшчэ нашы канікулы з Богам. І не забываем, дзеці, записываться на урокі рэлігіі, ну і наступную нядзелю прыйсці з дзённікамі і з падручнікамі, з учэбнікамі, са ўсімі. Добра? Ну, няхай так і будзе. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Великий ветер, Приглашаем всех родителей, деток, выходим из костелка, хорошо? И детки приготовили на конец лагеря концертики. Поэтому приглашаем всех, выходим тихенько с костелка и будем смотреть эти концертики.